Беларуская нацыя заціснутая між эміграцыяй, турмой і дзяржаўным гвалтам. Кожны новы дзень прыносіць навіны аб людажэрскіх законах, новых затрыманнях і здзеках з людзей. У гэтай сітуацыі многія схільныя забыцца на сваю краіну, апусціўшы рукі і сышоўшы ў прыватнае жыццё. Зрэшты, менавіта гэтага ад нас і хочуць карнікі. Аднак многія, і такіх дзясяткі тысяч, па-ранейшаму хочуць змагацца за перамены, хочуць рабіць хоць нешта, каб наблізіць свабоду Беларусі. Але тыя, хто ў Беларусі думаюць, хіба можна зрабіць хоць нешта і не сесці адразу ў турму. Эмігранты ж разважаюць, хіба нешта, што я зраблю, хоць неяк дапаможа Беларусі. Гавару з поўнай адказнасцю. Можна і дапаможа. Неважна, у Беларусі вы ці за яе межамі, вось 5 рэчаў, якія можна рабіць сёння, ужо зараз, для таго, каб дасягнуць нашай агульнай мэты – свабоднай і дэмакратычнай Беларусі. Першае – сачыць за сваім фізічным і псіхалагічным здароўем. Невідавочны пункт, праўда? Аднак ён вельмі важны. Уся стратэгія карных органаў у дачыненні да дэмакратычнага руху за мяжою і незадаволеных унутры краіны мае сваёй мэтай траўматызацыю. Глядзіце, у нейкі момант сістэма сутыкнулася з выклікам. У краіне жыве самае малае 1 мільён чалавек, які ненавідзяць гэты рэжым і гатовы змагацца дзеля змены ўлады. Што з імі рабіць? Калі б яны маглі, яны б фізічна знішчылі ўсіх нас, як рабілі ў 1937 годзе. Але аб'ектыўна такой мажлівасці няма. Што ж, разважаюць карнікі? Частку трэба выціснуць з краіны, а з астатнімі трэба зрабіць так, каб яны, гэтыя ворагі, не маглі і не хацелі удзельнічаць у палітычным жыцці краіны. Каб у них, то бок у нас, не было ані маральных, ані фізічных сілаў, на што б то ні было, акрамя прыватнага жыцця. Для гэтага распрацаваная адмысловая стратэгія мэтанакіраванай траўматызацыі незадаволеных. 20-й год. Людзей мэтанакіравана білі, траўмуючы цела, і прымушалі рабіць прыніжальныя дзеянні, каб зламаць псіхіку. У турмах і калоніях палітвязняў рэгулярна садзяць у штрафныя ізалятары і адмаўляюць у медыцынскай дапамогі, каб адабраць здароўе. Паказ па тэлебачанні пакаяльных відэа, здзекаў затрыманых – гэта шакуючы кантэнт, які у любога здаровага чалавека выкліча маральную траўму. Зрэшты, і любое затрыманне – гэта траўма для родных і блізкіх затрыманага. Іншымі словамі, задача сістэмы – сапсаваць цела і псіхіку максімальнай колькасці незадаволеных, каб гэтыя целы і розумы ўжо не былі здольныя да складанай сацыяльнай актыўнасці. Пры гэтым траўмаваць псіхалагічна ім нават болей важна, чым траўмаваць фізічна. Бо фізічныя раны загойваюцца, і чалавек, амаль як новы. А псіхалагічныя траўмы часта застаюцца з людзьмі на ўсё жыццё. Таму першая рэч для беларусаў, якія хочуць перамену, патурбавацца аб сваім фізічным і псіхалагічным здароўі. Толькі гэта дасць мажлівасць эфектыўна дзейнічаць, калі надыдзе час. Без псіхалагічнага здароўя немажліва адэкватна ацэньваць рызыкі і прымаць рашэнні. Траўмаванасць спараджае ў экстрэмальных сітуацыях страх, трывогу, паніку, альбо агрэсію і канфліктнасць там, дзе не трэба. Тое самае і фізічнае здароўе. Узгадайце 20-й год, калі трэба было і ноч не паспаць, і на барыкадах пастаяць, і дзень па горадзе пахадзіць, і ад ментоў пабегаць, і за ментамі пабегаць. Фізічнае і псіхалагічнае здароўе – гэта рэсурс. У часы актыўных дзеянняў мы будзем яго растрачваць, а накапліваць трэба зараз, пакуль ёсць сама малейшая магчымасць. Другое. Патурбуйцеся аб фінансавай бяспецы. Лепей быць здаровым і багатым, чым бедным і больным. Класіка. Але факт застаецца фактам. Любому палітычнаму руху патрэбны фінансавы рэсурс. Чым больш грошаў у кожнага канкрэтнага беларусу, тым больш уплывовы увесь беларускі рух і ўся беларуская нацыя. Добры прыклад паказвае Ізраіль. У 40-е 50-е гады ён быў адбудаваны ува многім дзякуючы багатым жыдам замежжа, якія укладаліся ў інфраструктуру і сацыялку маладой дзяржавы. А укладаліся таму, што ў іх было што ўкладаць. Бо сярод жыдоў замежжа, у асаблівасці США, была вялікая колькасць буйных фінансістаў і бізнэсоўцаў. Многія беларускія ініцыятывы ў замежжы ў фінансавым сэнсе ледзь выжываюць. Блогеры,
суполкі, культурніцкія ініцыятывы, медыі. А ўявіце, наколькі больш яны маглі б зрабіць, будь у них болей фінансавага рэсурсу. Але перад тым, як дзяліцца, кожны з нас мусіць забяспечыць найперш сябе самога. Тое самае датычна і крытычных часоў. Калі настане час дзейнічаць, у многіх ужо не будзе часу для таго, каб зарабляць грошы. Хтосьці застанецца без працы, як страйкоўцы ў 2020 годзе. Можа ўзнікнуць экстранная неабходнасць падтрымаць грашыма агульную справу. Ось як сёння украінцы данацяць на дроны для ЗСУ. Таму я кажу усім беларусам. Калі у вас ёсць мажлівасць зарабіць лішнія 500 еўра, каб сфарміраваць на будучыню падушку бяспекі, зрабіце гэта. Абавязкова спатрэбіцца. Трэцяе. Самаадукацыя. Калі мы гаворым пра новую Беларусь, нам трэба выразна разумець, будзе вельмі цяжка пабудаваць яе з тым узроўнем палітычнай культуры і адукацыі, які ёсць зараз. Дэмакратыя – гэта ўлада інстытута, ўлада розуму. Розум куецца праз адукацыю. Без ведання нашай гісторыі, нашай культуры і азоў палітычнай навукі беларусы не змогуць абраць адказных кіраўнікоў і стварыць дэмакратычныя інстытуты. Таму ўсяму гэтаму трэба вучыцца ўжо зараз. А менавіта чытаць кнігі, глядзець адукацыйныя відэа, па мажлівасці сустракацца і абмяркоўваць палітыку, эканоміку, культурныя навіны. Я памятаю, як у 2020 годзе, як быццам з ніадкуль, з'явілася вялікая колькасць інфлюэнсераў, якія спрабавалі, так бы мовіць, лавіць рыбку ў мутнай вадзе. Карыстаючыся недасведчанасцю, неабазнанасцю большасці беларусаў, яны вярзлі лютую лухту. То Расія нас вось-вось захопіць, ужо і танкі на мяжы стаяць, то правядзенне вайсковага становішча са дня на дзень, то пра тое, што кожны, хто абраў радыкальную барацьбу, правакатар КДБ. Яны казалі это з вельмі упэўненым выглядам, і многія верылі. Любая рэвалюцыя падымае вонку не толькі герояў, але таксама авантурыстаў, папулістаў і махляроў. Каб не стаць іхнімі ахвярамі, нам трэба адукоўвацца. Таму меней навінавых загалоўкаў, болей кніг. Чацвёртае. Размаўляць беларускай мовай. Многім назоліла гэта парада. Колькі можна пра адно і тое ж? Аднак факт застаецца фактам. Беларусь апынулася на парозе страты незалежнасці менавіта таму, што беларусы забыліся на сваю мову. Расійская імперыя спакон веку дзейнічае аднолькава. На ўсіх захопленых тэрыторыях паступова звужаецца сфера ўжывання мясцовай мовы, ажно да поўнай забароны. Замест яе паўсюдна насаджаецца расійская. Тыя, хто адмовіўся ад сваёй мовы, татары, якуты, буряты, карелы растварыліся ў РФ. Тыя, хто змог яе захаваць, насуперак усяму, фіны, эстонцы, латвійцы, літоўцы, украінцы захавалі палітычную незалежнасць. Карыстанне беларускай мовай мае вірусны эфект. Яно абуджае нацыянальную свядомасць у абсалютна старонніх людзях. Калі іншыя бачаць, што вы размаўляеце па-беларуску, яны пачынаюць успрымаць гэта як норму, пачынаюць задумвацца. Так, пераход на беларускую мову патрабуе высілкаў, самадысцыпліны, працы над сабой. То хай вас натхняе прыклад іншых беларускамоўных. Амаль усе перайшлі на беларускую мову насуперак свайму асяроддзю. Праз неразуменне, а часам нават і канфлікты з навакольнымі. Паскорыць пераход вам дапаможа далучэнне да беларускага трэца і тыктока. Там наша мова квітнее. Спасылкі глядзіце ў апісанні. Пятае. Мацаваць сацыяльныя сувязі і давер. Любы аўтарытарны, а пагатоў і таталітарны рэжым імкнецца ізаляваць людзей, атамізаваць іх, каб яны не давяралі адзін аднаму і не праяўлялі салідарнасці. Узгадайце, як базаўцы хваліліся, што ў кожным дамавым чаце ёсць іхні супрацоўнік. Альбо аб тым, як нібыта простыя людзі дапамагаюць ім адлаўніваць БЧБшнікаў. А як старанна прасоўваецца культура даносаў? Усё для адной мэты, каб беларусы не давяралі адзін аднаму. Рэжым цудоўна разумее, ты не зможаш кантраляваць вялікую колькасць людзей да таго часу, пакуль не прымусіш кожнага дбаць толькі пра свой інтарэс. Кожны сам за сябе. Вось іхняя мэта. З той жа мэтай сярод беларусаў эміграцыі раздзьмуюцца сваркі і скандалы. Калі паслухаць дзяржпрапагандыстаў і пачытаць лукаботаў, карціна відавочная. Усе наўкол агенты КДБ. Усе лідары крадуць грошы. Сумленных няма аніводнага. Дыскрэдытаваць. Задача спецслужбаў нумар 1. І найперш дыскрэдытаваць лідараў і інстытуцый. Многія беларусы вядуцца. І замест змагання з рэжымам пачынаюць змагацца адзін з адным. Паводзіцца так, а значыцца падыгрываць спецслужбам.
Для дыктатуры няма нічога больш небяспечнага, чым вялікія супольнасці людзей, якія давяраюць адзін аднаму. І таму яны нічога не баяцца так, як нашага адзінства. Ведаеце, будучы шмат год у распрацоўцы губазіка, у турмах побач з крыміналам, я меў мажлівасць назіраць, як спецслужбы працуюць з крымінальнымі групоўкамі. Алгарытм заўсёды адзін і той жа. Спачатку раскол. Рычагом звычайна служаць альбо фінансавыя інтарэсы, альбо амбіцыі. Барацьба за лідарства. Унясі разлад, прымусь грызціся між сабой і потым маніпулюй як хочаш. Такую ж самую стратэгію яны прымяняюць і да дэмакратычнага руху. Аднак дзейнічаць яна будзе толькі ў адным выпадку, калі мы будзем на гэта весціся, калі мы будзем карыснымі ідыётамі, якія кожную нашу спрэчку з іншым беларусам цягнуць у Facebook, калі мы будзем перасылаць адзін аднаму плёткі з памыйных каналаў і скандальныя матэрыялы СМІ. Крытыка, конечно, патрэбная, аднак крытыка сяброўская і канструктыўная, па фактах, без абразаў. Таму я кажу беларусам, найперш, конечно ж, беларусам эміграцыі адно і тое ж. Па мажлівасці не сварыцеся. А калі ўжо пасварыліся, то хаця б не спальвайце масты. А калі ўжо спалілі масты і рассварыліся ўшчэнт, ну хаця б не цягніце ваш канфлікт у публічную сферу. Ад гэтага нікому не будзе карысці, акрамя вось гэтых людзей. 20-й год зрабілі беларусы, якія паверылі адзін аднаму. Таму ў сённяшніх умовах мацаваць жывыя чалавечыя сувязі – гэта мусіць самае галоўнае. Ніякі рэжым не перашкодзіць вам сабрацца з сябрамі, аднадумцамі, калегамі і абмеркаваць беларускі фільм, пачытаць беларускую кнігу, схадзіць у паход, ну альбо проста дапамагаць адзін аднаму ў жыцці і ў побыце. Менавіта з гэтых суполак, сем'яў, сяброўскіх гуртоў, працоўных калектываў і вырастуць перамены. Таму гуртуйцеся, арганізуйцеся і дапамагайце адзін аднаму там, дзе вы ёсць. Такім чынам, вось 5 інструментаў для набліжэння пераменаў. Першае – умацаваць сваё фізічнае і псіхалагічнае здароўе, каб быць гатовым да дзеяння, калі прыйдзе час. Другое – паклапаціцца аб фінансавай бяспецы, каб дапамагчы ў патрэбны момант сабе ці таму, хто ў нястачы. Трэцяе – заняцца самаадукацыяй, каб дэмакратычны транзіт рабілі свядомыя і адукаваныя людзі, а не папулісты і авантурысты. Чацвёртае – перайсці на беларускую мову, бо гэта абсалютная база незалежнасці. І пятае – умацоўваць давер і сацыяльныя сувязі, бо гэта самае каштоўнае, што ў нас ёсць. Многія кажуць, зараз такі неспрыяльны час для дзеяння. У Беларусі рэпрэсіі, у эміграцыі ты ў выгнанні і ні на што не ўплываеш. А я кажу, якраз наадварот. Ёсць рэчы, якія самы час рабіць прама зараз. Не чакайце заўтра. Будучыня ствараецца сёння. З вамі быў Мікола Дзедок. Усім дабра і крытычнага мыслення.